Адным з першых прадпрыемстваў, якое падключылася да вясновых пасяўных работ, стала птушкафабрыка «Рассвет». Работнікі выехалі на пале ўжо ў пачатку сакавіка на закрыццё вільгаці. 12 числа на прадпрыемстве пачалася пасяўная. На сённяшні дзень план выкананы ўжо на 80%. Из яровых зерновых и зернобобовых у нас по плану 500 гектар овса и 100 гектар зернобобовых. В этом году решили посеять горох. Горох уже посеяли, овес уже заканчиваем. По травам мы в этом году планировали 50 гектар люцерны. Люцерну мы тоже посеяли. И сейчас там многолетние злаковые, там 13 гектар у нас по плану. На днях мы планируем их тоже. Прадпрыемства ўжо даўно выкарыстоўвае сістэму дакладнага земляробства. Гэты метад дазваляе адпраўляць фотаздымкі прямо ў кабіну механізатара. Гэта значна спрашчае каардынацыю маршруту сельгастэхнікі і паказвае, якія участкі поля ўжо засеяны. Такі спосаб пасеву дазваляе эканоміць паліва і паскарае працэс. С 7 до 7 работаем. Сейчас посевная. Сложностей нет покуда. Нормально все. Сейчас овес, горох сеял вчера. На пасяджэнні пазначылі, што сёлета запланаваны пасеў яравых каласавых збожжавых, зернебабовых і крупяных культур на плошчы амаль 94 тысяч гектараў, кукурузы на зерне 90 тысяч, тэхнічных культур больш за 9,5 тысяч гектараў, бульбы 2,5, кукурузы на сілас каля 195, аднагадовых траў больш за 21 тысячу гектараў. Таксама плануецца пасеў шматгадовых траў на плошчы 29 700 гектараў. На сегодняшний день готовность сельхозтехники к полевым работам составляет 96%. До числа 5-7 апреля мы завершим приобретение как семян ранних яровых культур, так и трав. Іван Крупко адзначыў, што пасеў ранніх яравых збожжавых неабходна завершыць да 7 красавіка, лёну даўгунцу да 18 красавіка, кукурузы на зерні і бульбы да 8 мая, кукурузы на кармавыя мэты і аднагадовых траў да 20 мая, гародніны да 1 чэрвеня. Даніл Дробатаў, Уладзіслаў Казлоў, тэлерадыёкампанія «Гомель».